Чаму варта зазірнуць у школьны музей? Таму што гэта не пра старыя рэчы, гэта пра сілу чалавека. Прычына першая. Каб зразумець, што вялікае пачынаецца з малога. Вось дыплом Калачова Фёдора Рамановича, нашага першага дырэктара. Здаецца, звычайны дакумент, але яго ўладальнік не зламаўся. Ён будаваў школу у горадзе, які толькі падымаўся з руін. Прычына другая. Каб убачыць, як нараджаецца сапраўдны настаўнік. Апошні настаўнік года СССР Валерый Александрович Гербутаў. Ён не проста тлумачыў формулы, ён вучыў думаць. У 90-е, калі грошы абясцэньвіліся, дзеці збіралі дробязь на торт, каб разам адсвяткаваць канец навучальнага года. Бо галоўнае не валюта, галоўнае людзі. Прычына трэцяя. Каб зразумець, што гісторыя працягваецца. Алімпійскія чэмпіёны, доктары навук, касманаўты, які пакінуў запіс у кнізе ганаровых гасцей, усе яны сядзелі за гэтымі партамі. Як і ты. Музей нагадвае, гісторыя не скончылася, яна працягваецца зараз. Таму варта зазірнуць у музей не дзеля фотаздымкаў, а дзеля разумення, кім ты хочаш стаць. Уся гісторыя пачынаецца з кроку, магчыма, з кроку ў музей.